кожны дзень павінен быць днём нацыянальнай ідэі. Хто гэта павінен, на вашу думку, зрабіць? Мы, Твоя краіна Беларусь. На якой мове? нацыянальная ідэя не можа існаваць без нацыянальнай мовы. Да, ну вот как бы, ну вот нет ее. Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем фармуляваць, асэнсоўваць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. А ў нас сёння ў гасцях вядомы беларускі пісьменнік Уладзімір Арлоў. Добрый день, спадар Владимир. Маем за гонар вас тут вітаць. Спадар Владимир, вы пишете мастацкую такую літаратуру, але вот в основном вот с дзяцінства памятаю, чытаў ваши кнігі про гісторыю Беларусі. Ну, з гістарычная нейкая такая вот гістарычныя бестселлеры вы даеце. Ну, так я ганаруся, что вот вы так на моих книгах як это выраз, можна сказаць. Я просто да чаго кажу, можа вот менавіта вы, паколькі вы так вот глыбока зазіралі ў гісторыю нашай краіны, дзесьці там, у гэтых глыбінях, і намацалі гэтую нацыянальную ідэю. Вот там яна дзе-то схаваная, ці дзе яе шукаць? Ведаеце што? Тут, напэўна, калі мы гаворым пра нацыянальную ідэю, можна пачаць з таго, што неабходна все-таки яе неяк сфармуляваць. Нейкі, каб быў на слоган. Вот, Боже мой, нарэшце, а то ўсе кажуць, які слоган, які што? Нет, я все-таки за тое, каб ён быў, это вельмі дзейнічае на свядомасць. Ну, шмат фармулёвак ужо існуе, можа быць, іх стваральнікі нават не задумваліся, што яны фармулююць такім чынам нацыянальную ідэю, а часам, безумоўна, і задумваліся. Вот будзьма беларусамі, напрыклад, так? Альбо стаць беларусамі, як сказала недавно Светлана Алексеевич в адным з інтэрв'ю. Альбо, скажем, мне згадваецца гісторыя з маёй кнігай вядомай «Краіна Беларусь». Калі мы шукалі на пачатку 21 стагоддзя назву для яе, то я прапанаваў назву «Краіна Беларусь». Менавіта вот «Краіна Беларусь», таму што тады бясконца па радыё, па тэлебачанні казалі па інерцыі савецкіх часоў «Рэспубліка». У нашай рэспубліцы чакаецца надвор'е, у нашу рэспубліку прыехаў хто-небудзь. Вот. І вот «Краіна Беларусь», і можа быць вот гэта фармулёўка, гэта назва, да, «Краіна Беларусь», яна таксама недзе спрычынілася да таго, што ўжо не чуем мы это «Рэспубліка» бясконцая, да? Вось. Ужо кажуць «Беларусь». У нашай краіне, у нашай Беларусі там. Вот. Ну і другая рэч, што за назвай павінна стаяць напаўненне. Вось. І тут мне здаецца, што все гэтыя назвы, там, ці, скажем, беларускі дом яшчэ от хтосьці прапаноўваў, так? Тут згадваюцца, ну, непазбежна словы Гегеля, які лічыў вяршыняй, венцом развіцця абстрактнай думкі, вот стварэння дзяржавы якраз. Национальной. Ну, ёсць же ж у нас, здаецца, уже дзяржава. Ну, безумоўна, ёсць. І тут, вы ведаеце, тут вот такая цікавая рэч атрымліваецца. Даволі пашыраная думка такая, што вот у нас свая краіна ёсць, а сваёй дзяржавы няма. Вот эта дзяржава не наша, дзяржава антыбеларуская і гэтак далей. Ну, што я вам хочу сказаць, што я в принципе, не згодны з такім падыходам. Так, дзяржава зусім не такая, пра якую мы марылі. Да? І часам гэта дзяржава проста працуе, нейкія дзяржаўныя механізмы працуюць супраць гэтай дзяржавы. Я маю на увазе, напрыклад, вось, эту русіфікацыю сістэмы адукацыі розных узроўняў. Да? Хоць мы выразна усведамляем, што мова бароніць межу дзяржавы лепш за любую армію, як Черчилль казаў калісьці, да? Вот. Але не будзем забываць і пра тое, што дзяржаўніцкія механізмы дзейнічаюць і па-іншаму, і іначай в іншых сферах. Ну, напрыклад, за часы
нашей державности, а я хочу сказать, что только в своей державе все вот это здейснится. И все это заклики «будьмо белорусами», «станем белорусами», там, только в своей державе это может здейсниться. И вот то, что дзейнічаюць гэтыя дзяржаўныя механізмы ў нас, якраз працуе на будучыню, пакідае гістарычную перспектыву. Вот, может быть, мне бліжэйшыя прыклады з культуры, з гісторыі. І я хочу сказаць, што апроч той вялікай ужо вельмі праслойкі нашага грамадства, чынавенства, службоўцы, якія зацікаўленыя в існаванні этой дзяржавы, таму што іначай проста іх пасадаў не будзе і не будзе іх саміх. А дзяржава яшчэ на яе розных узроўнях зацікаўленая, якая б она не была, каб у яе быў гістарычны пашпарт. Да? Каб і нават не з нуля, не з чыстай як бы старонкі пачалася. І тут вот за гады незалежнасці мы, может быть, мы пра гэта часам не задумваемся, тут зробленая велізарная праца. У нас за гэтае чвэрцьстагоддзя з'явіўся велізарны корпус гістарычнай беларусацэнтрычнай літаратуры. За все папярэднія стагоддзі такого не было. У нас, што больш навідавоку, может быть, у нас пастаўленыя шматлікія ўжо дзесяткі помнікаў героям нашай гісторыі. Тым, хто нават стаяў ля вытокаў нацыянальнай ідэі і розным чынам працаваў на яе. Вот, ведаеце, 2 гады таму Нацыянальны банк Беларусі звярнуўся да мяне і дызайнера Змітра Герасімовича, з якім мы вот робім гэты праект «Краіна Беларусь», з прапановаю стварыць такі календар для іх. Я прапанаваў тэму «Вяртаюцца в бронзе». Якраз вот пра тыя помнікі, вот, пра тых асобаў, значыць, якія вярнуліся ў бронзе на помніках, ну і якія вярнуліся таксама у розных увасабленнях, розных металах на монетах нашего Национального банка. Я нават не выявляў, што будзе такая конкуренцыя паміж гэтымі героямі будучага календара. Казалася, там недзе больш за 30 помнікаў вартых этого календара. На ўсіх календара не хапіла. Разумееце, да. Там, может быть, полова календара только можно было у моим родном Полоцку наздымаць, так? Вот. І тут пра некаторыя помнікі мы нават, можа быць, нават не ведалі. Дакладней, мы ведалі, што яны існуюць, а што іх столькі, што некалькі у нас помнікаў там Ефрасіні Полацкай, по-моему, уже 5, да, якую ў часы майго студэнцтва называлі царкоўнай Мракабецкай, которая курила опіум для народа. Што ў нас некалькі помнікаў Кірылу Туровскаму, да, вот, што ў нас вот улепілі помнік Сапегу, Льву Сапегу, а цяпер будзе і в Слонімі, ну і што у нас, скажем, у Іванові, ну, Янове Полесскім гістарычным выдатны помнік Наполеону Орду, а у Рэчыцы помнік Мітрофану Донар-Запольскаму, да, які сказаў на пачатку 20-го стагоддзя такія прарочыя словы, што народ, які меў дзяржаву ў мінулым, будзе мець яе у будучым. Ну, і тут можна згадаць імкнення вот дзяржавы пашырыць за кошт беларускіх помнікаў гэты спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКО. Можна згадаць праграму «Замкі Беларусі» і вынік этой праграмы, да, Мірскі замак, Няшвіцкі замак. Гэта не было, безумоўна, не было б без існавання сваёй дзяржавы. Таким чынам, у нас все ж таки такая ідзея павольная, мяккая, беларусізацыя, ці гэта ідзе будаўніцтва, пабудова дзяржавы на нейкіх аднаўленне падмуркаў гістарычных? Ну, ведаеце, тут нельга казаць пра нейкія адназначныя тэндэнцыі, працэсы. Мы ўвесь час бачым, што змагаюцца і той самай палітыцы дзяржавы. Ну, па гамбургскім рахунку 2 галоўныя тэндэнцыі. Адна гэта нацыянальная вось, а другая
якраз, ну, я не побаюся я назваць нават антынацыянальная, да, якая інспіруецца, магчыма, вот, агентамі ўплыву рускага міра. І вот я казаў зараз пра праяву, да, таго, што такія нацыянальна арыентаваныя сілы таксама шмат чаго дасягнулі. Вот, скажем, ну, помнік Тадеусу Касцюску, няхай ён створаны за народныя грошы сабраны, але без удзелу дзяржавы ён бы не паўстаў. Да, яго б там, калі б яго ўсталявалі б уначы, то назаўтра б яго там бульдозерам звалілі б. Так? Вось. А з другого боку, тая самая сітуацыя, скажем, у адукацыі, да? Вот. Дзе кіруе міністр, які заклапочаны, мне здаецца, ну, чым заўгодна, але не тым, каб гэта сістэма адукацыі была беларусацэнтрычнай, беларускай, урэшце беларускамоўнай, прынамсі, на тым узроўні, ну, які патрабуюць бацькі. А вот не похоже ли это все, знаете, вот Беларусь же, вот в каждой передаче я говорю, ситуация в Беларуси, она не уникальная. Да, вот с таким же трудом латыши обучались жить приучились к тому, что у них есть своя страна Латвия, и что у них есть своя национальная история. Да? Нужно время. Да, у латышей вообще никогда не было своей государственности. У белорусов последняя своя государственность, Великое княжество Литовское, было вот, ну, там, лет 300-400 назад. Они забыли, что это такое. И сейчас идет вот последние 30 лет это такое медленное усвоение того, что вот усвоение этой страны. Да, вот она как бы, белорусы не ждали, она вот случилась, и теперь они вот, как бы, понемногу, по чуть-чуть осваиваются вот в этих границах. То есть из того, что вы сказали, при всех вот этих вот разновекторности, какое-то освоение Беларуси белорусами идет, да, вот, получается. Ну да, процесс этой, конечно, суперечливый. Вот это освоение белорусами Беларуси на початку 90-х, ну, ён адбываўся значна хутчэй. А вось, ну, што да вашего параўнання з Латвіяй, вы ведаеце, все-таки латышы мелі сваю дзяржаўнасць у 20-м стагоддзі у межваенны перыяд. Да. І гэта якраз быў час імклівых працэсаў нацыятворчых, да, і вот это існаванне латышскай нацыянальнай дзяржавы, няхай сабе 20-гадовае існаванне, ну, зрабіла велізарную справу, як і у наших іншых суседзяў, там, прибалтов, да, и литовцев, и латышов. Я добавлю просто по поводу Латвии. Да, у них 20 лет существовало свое государство, но не нужно забывать, что последние годы этого государства, там произошел переворот. К власти пришел Ульманис. Ульманис – это был такой поклонник Муссолини. И последние годы это была, в общем, авторитарная страна. Да, это была не демократическая страна, это была страна, где все решал президент, ну, практически как Александр Григорьевич, да, примерно на тех же самых правах он там находился. Но, и, в общем, то есть это какая-то страна, была какая-то конституция, но она просуществовала 10 лет, и потом ее вот пришел тот страшный Улманис, который все отменил. И дальше, в общем, она существовала вот криво, валко и не очень приятно. Мне все это вядома, але не будем забываться, что при Ульманисе нічога не пагражала ні латышскай мове, ні латышскай культуры, ні латышскай нацыянальнай ідэі. В адрозненні ад, скажем, улады Александра Григорьевича Лукашэнкі. Вось. І вот гэты вот нюанс наши, скажем, замежныя калегі вельмі часто забываюць, так, як забываюць і пра тое, што вот эти все преференции нафтовые, газовые, яны не дармавыя, за іх Беларусь плаціць велізарную цену, і частка этой цены это якраз вось тая вот русификация, антынацыянальная палітыка ў некаторых сферах. І мы дайшлі до того моманту, калі ўжо на самых высокіх эшелонах улады, значыць, з'явілася разуменне таго, вот пра што я гаварыў, цытуючы Черчилля, да, што мова, а таксама гістарычная памяць і гістарычная свядомасць аб'ядноўвае народ і бароніць яго лепш за любую армію. І так вот нарадзілася цяпер канцэпцыя нацыянальнай інфармацыйнай бяспекі. Да? Вось. Я думаю, што это вынік таго, што
што як бы у новай геапалітычнай сітуацыі, калі побач з намі вайна, вот на самым высокім узроўні нашы ўлады разумеюць, што мала казаць пра тое, што нам трэба нацыянальная ідэя, а вот трэба яе напаўняць канкрэтным зместам. Для мяне толькі вельмі цікава, як эта канцэпцыя будзе дзейнічаць, дзе там запісаныя і як бы узмацнення камунікатыўных там і сацыяльных функцый беларускай мовы і укаранення як бы беларуска погляду на гістарычнае мінулае, як это будзе дзейнічаць, калі па-ранейшаму існуюць чорныя спісы. І тыя, хто вот бароніць эту інфармацыйную бяспеку, ім проста закрыты шлях на тэлебачанне, там, на радыё дзяржаўнае, у дзяржаўную прэсу. Ну вот паглядзім, што будзе за гэтымі дэкларацыямі. То есть, я думаю, скорее всего, мое мнение, я думаю, что нужно подождать очередной волны со стороны России. Только Владимир Владимирович Путин сможет приучить Александра Григорьевича разговаривать на белорусском языке. Сейчас из Москвы поднажмут, и, в общем, как бы белорусизация начнется. И вы думаете, что есть некая мотивация в Москвы, как сделать тут белорусизацию? Ці подштурхнуть. Вы маєте на увазі подштурхнуть, да. Ну все, я зрозумел ходу вашей думки. Да. То есть Владимир Владимирович выставит такие условия Александру Григорьевичу, что он поймет, он просто, у него рука сама потянется к томику Купалы. Мне згадывается мой добрый знакомый, светлой памяти Павел Шеремет, и он годов 10 тому же аднойчы на беларускім партызане выказаў думку, што ён не здзівіцца, калі праз месяц загаворыць Александр Григорьевич по-беларуску. Я думаю, что вельмі оптимистично так думать. Хотелось бы помыляться. Ну, уже шмат было у нашей истории, якая чвэрць стагоддзя амаль займае, калі Александра Григорьевича были такие моменты, что он мог заговорить. Вот, на жаль, ён вельмі рэдка, вельмі мала і коротко гаварыў. Пакуль што в яго беларуская мова, в ягоных вуснах звычайна выкарыстоўваецца з нейкімі іншымі мэтамі, а не дзеля таго, каб паказаць мілагучнасць беларускай мовы, багацця там. Спадар Владимир, все ж таки мы пришли до такой высновы, что вот на сённяшні дзень у беларускай нацыі, у беларусаў, грамадзян гэтай краіны, то есть, может быть, яны і не беларусы, але грамадзяны гэтай краіны, нацыянальнай ідэі такой яднаючай няма. І вот калі б яна была, то вот гэтыя працэсы, пра якія вы кажаце, вот усведамленне, што мы тут дзяржава, яно пішла хутчэй. Ну, безумоўна. І дзяржава, калі яна зменіць сваю палітыку, яна в стане фармуляваць стаўленне да Беларусі як да свайго дому, гонар за гэты дом. Вот мне згадваецца неяк, я быў у Вільні, была экскурсія, ну, я там сам падымаўся на вежу Гедыміна, туды школьнікаў прывялі, літоўскіх. Вот. І один хлопчик там обгортку от цукерки кинул там, калі яны выйшлі ўжо. Ну, вот. І настаўніца там целую лекцию пачала читать, а я был с литовцем, значит, с моим там коллегом, историком, я говорю, слухай, про что она так долго кажа? Вот. И он мне перакладаў, накажа, что мы литовцы, что это что наша Литва, это наш литовский дом, что вы вот дома не сметите, а это наш великий дом, значит. И вот нас будут поважать люди вот по тым, як мы себе поводим у нашем доме. И нас в свете будут поважать нашу краину, и кожного з вас, это были там пятиклассники, может, какие-нибудь. Вот, по-моему, у Беларуси такого не убачишь, как наставница провела такую лекцию, что это наш
беларускі дом, нам могла б сказаць, што так дрэнна, смяціць трэба, ў сметніцу кінуць. Вот. А выйсці, мысліць у нацыянальных катэгорыях, вось. На жаль, наша настаўніцтва, мне здаецца, таксама яшчэ далёка не ўсё умее. Вот. І тут вот мне згадваецца яшчэ, значыць, калі на пачатку 90-х сапраўды дзяржава спрабавала, намацвала, як это все можна рабіць. Да? Узнікла ідэя на беларускім тэлебачанні спачатку такой праграмы рэгулярнай, так, гістарычнай, тыпу як Эдвард Радзінскі, да, вёў на расійскім тэлебачанні. Мне туды сваталі нават вядоўцам, мы склалі ўжо як бы праграму гэтага ўсяго. Але все скончылася з выбарамі 94-го года, з рэферэндуму 95-го года, была разагнана нават рэдакцыя літаратурна-драматургічнага вяшчання, на аснове якой мы збіраліся як бы адгалінавацца і стварыць вот эту рэдакцыю гістарычнае вяшчання. У перспектыве ішла гаворка нават пра, можа быць, гістарычны канал, як это ёсць у некаторых краінах наших суседзяў, напрыклад, там, у палякаў. Там. Вот. Вот. Так что это все в руках державы. Я думаю, что як мне згадваюцца словы вот, Янкі Брыля, які аднойчы зазначыў, што ну, вот, калі б беларусу сказалі быць беларусам, это быў самы узорны беларус. Ось. Калі б яму зверху сказалі. Що ж таки, от мне яшчэ адзін аспект цікавы, вот ваше меркаванне. Мы абмяркоўваем, там спрабуем сфармуляваць вот зараз выбітнымі людзьмі нацыянальную ідэю, але калі вот па-сур'ёзнаму падысці глобальна так, то хто гэта павінен, на вашу думку, зрабіць, сфармуляваць эту ідэю? Мне прыгадваецца 90-е гады, сярэдзіна 90-х гадоў, памятаеце, тады грамадская супольнасць сабралася, спрабавалі, вот, выбітных людзей сабралі, і яны спрабавалі сфармуляваць нацыянальную ідэю. З адміністрацыі прэзідэнта у сацыялагічны цэнтр паступіла замова, таксама афіцыйная, дзяржаўная, сфармуляваць нацыянальную ідэю. Ні ў тых, ні ў другіх нічога не атрымалася. Вот хто, на ваш погляд, гэта павінен вот зрабіць? Я тут згадваю, як гадоў 10 таму група наших як бы навукоўцаў, сярод іх быў там прафесор Леонид Лыч, прафесор Анатоль Грицкевич, спрабавалі вот гэта зрабіць і прапаноўвалі нават зрабіць дзень беларускай нацыянальнай ідэі, свята такое. Ну, это для мяне крыху так дзіўнавата гучыць. Дзень нацыянальнай ідэі. Кожны дзень павінен быць днём нацыянальнай ідэі, калі ты жывеш у сваёй краіне. Вось. Я думаю, што... Я вот зноў жа вярнуўся да пачатку нашай размовы. Я думаю, што фармулёўка вот, павінна была б быць простай і даступнай для кожнага, але яна павінна была б быць і разгорнутай, што мы здзейснімся як нацыя, здзейснім сваю місію перад чалавецтвам, перад Богам, калі хочаце, толькі в сваёй незалежнай беларускай дзяржаве. Ні ў якіх саюзах там і гэтак далей. Вот моя прапанова гэта, значыць, станем, альбо што, значыць, ну, зараз паспрабую сказаць, што мы зможам быць беларусамі і здзейсніць сваю місію, напоўніцу, раскрыць магчымасці нашага народа толькі в сваёй дзяржаве. Ну, можна адрэдагаваць, можна скараціць. Гэта ўжо пашыранае тлумачэнне? Да, это ўжо пашыранае. То есть да слогана мы яшчэ не дайшлі? Ну, давайте еще разом пошукаем, да. Ну, из того, что вы сказали, будь собой. Ну, вот. Белорус, будь собой. Нет, будь белорусом. Белорус, будь белорусом. Или белорус, ты белорус. Ну, то есть тавтология, конечно. Но, в общем, просто большинство белорусов сомневается в том, что они белорусы. Альбо ты будешь собой только в своей державе. Или еще проще, это твое. Ну, потому что они до сих пор не верят. Ну... Еще простей. Твоя краина, да, Беларусь.
Вот. Твоя памятаю краіна Беларусь, это твоя краіна. Да. Я памятаю, гурт без билета спевал такую песню «Моя краина Беларусь». Там только этот родок был, на Бесконцева спевали «Моя краина Беларусь». Это дзейнічала, это популярная песня была. На жаль, адзіная беларускамоўная песня у этого гурта на той час, вот не ведаю, як цяпер. Вот. То есть твоя краіна Беларусь. Ну, давайте. «Твоя краина Беларусь». Угу. А тут уже укладаецца і такая як падтэкст, што твоя краіна Беларусь гэта дзяржава і трэба будаваць дзяржаўнасць. Ну, напрыклад, так. Як вы думаеце, вот добра, слоган такі атрымліваецца даволі у палітычным сэнсе нейтральны, ніхто там не угледзіць ніякі ідэолаг, нейкі там апазіцыйны кантэкст. А вот звычайным беларусам, як вы думаеце, вот пракаціць ён, што трэба, каб яны, каб вочы загарэліся? Ну, вот тое, пра што мы гаварылі, каб гэтым займалася дзяржава. Каб дзейнічала эта сістэма інфармацыйнай бяспекі. Каб была сістэма гістарычнай адукацыі, у тым ліку праз тэлебачанне, праз радыё. Вось. Каб былі змены ў школьных праграмах, каб не рэдукавалася, не рэдагавалася гісторыя бясконца. Вот. Каб сапраўды падручнікі гісторыі былі вычышчаны ад гэтага сулупіння, якое туды шкоднага, злачыннага, я б сказаў, якое туды трапіла вот за гады кіравання гэтага рэжыму, калі выразна там не напісана, што адбылося ў курапатах, калі в энцыклапедыях, вот я сёння паглядзеў, хацеў вот это згадаць, энцыклапедычны даведнік Беларусь, які выйшаў там 95-й, по-моему, вот там артыкул курапаты, выразна все написано. Потом выходзіць энцыклапедыя гісторыі, адпаведны том, дзе курапаты. Там написано, что там вот, значит, загінула там по некаторых звестках там 30 тысяч нават, по других там больше. Вот. Але невядома уже, хто там стрелял. Есть версия такая, что НКВД, есть версия, что немецко-фашистские захопники. Потом выходит отповедный том 18-й томной универсальной энциклопедии Беларуси. Там в артикуле про Курапаты уже ничего не зразумела. Ні колькасці ахвяр не написано, что існуюць там розныя думки, да? Что там адбывалася, вось. И ни слова про тое, что там павінен быць сапраўды мемарыял, вядомы ва ўсім свеце. Вось, дзе, можа быць, чвэрць мільёна загінула, а вот Янон Пазняк лічыў, што і больш за 300 тысяч. Вот. І вось гэта будзе сапраўды праца на будучыню. Вот. І тут, ведаеце, што вельмі вот што цікава. Калі нашей уладой, да, якая все-таки вот імкнецца этот гістарычны паспорт мець, да, як бы ставіць помнікі, там адчыняе музеі, рэстаўруе замкі, калі на ўжо засвоіла тое, што Полацкае княства, іншыя, значит, княствы старажытныя, это наша гісторыя. Вялікае княства літоўскае, это наша гісторыя. У нас нават трохтомная энцыклапедыя ВКЛ вышла раней, чым у Літве, да, што ў іх там выклікала такую, ну, рэакцыю нервовую. Вот. То, калі казаць пра вельмі важны для нас, для нацыянальнай ідэі беларускай, перыяд 19 стагоддзя, да, то тут у грамадскасці, у, скажем, гісторыкаў беларусцэнтрычных паразумення з уладай, яе прадстаўнікамі на розных узроўнях няма. І гэта такія вот сведчанні, скажем, яскравыя мае. Вот была міжнародная навуковая канферэнцыя, прысвечаная 200-годдзю вайны 1812 года. Приняли уже агульную, узваженную, обґрунтованную думку, что для нас она не была айчыннай войной. И вот выходит подручник, да, как мы ведаем, змест подручника застаецца ранейшым, але з'яўляецца слово айчыннае, да? Хоць раней яго не было ў ранейшых выданнях. Альбо тое, што адбываецца цяпер з ацэнкай асобы Каліновскага. А вось, это інтэрв'ю, значит,
усім вядома сенатара, вот, якія прынеслі яму вельмі сумнеўную славу у дачыненні да Каліновскага. Вот. А якраз у тыя часы пачалося фармаванне нацыянальнай ідэі. Згадаем этой пароль. Адзін з пароляў, але вельмі красамоўны. Каго любіш, люблю Беларусь. То взаемна. І тут робіцца спроба цяпер сказаць, што это фальсіфікацыя, што не было такого паролю. Хаця вот наш гісторык Валентин Голубеў факсімільна надрукаваў гэтыя дакументы. Калі Вітаўт Парфянович, які здаў Каліновскага, на допыце назваў гэты пароль. А вось. А нас хочуць пераканаць, значыць, што не было такого пароля і што Каліновскі это зусім не наш нацыянальный герой. А вот из того, что вы сказали до этого, получается, что национальная память, да, вот, да, она является товаром, по большому счету. То есть Александр Егорович обменивает национальную память на нефть, на газ, на сырье, и благодаря которому Беларусь, ну, существует. И, соответственно, вот в этом, вот до тех пор, пока национальная идентичность, национальная память будет являться товаром, за который Москва будет готова платить, да, все эти проблемы и будут, и они никуда не денутся, да, потому что, как бы, с одной стороны, хорошо бы написать полную историю Беларуси, с другой стороны, можно эту историю Беларуси кусками продавать, да, и за счет этого жить. Да, это такой странный бизнес, вот, торговля своим прошлым, как бы, представлением о прошлом. Теперь, тем не менее, пока этот бизнес сохраняется, пока с этого бизнеса живет приличное количество белорусов, там всякие экономически неэффективные колхозники, да, они живут, как бы, они получают зарплату не потому, что они что-то там хорошо, успешны на рынке, а потому что они согласны продавать часть своей памяти, да, закрывать ее за деньги. Вот, пока этот бизнес сохраняется, будет сохраняться это странное положение вот в представлении белорусов о себе в прошлом. Да, как только этот бизнес исчезнет, все вернется на круги свои. Ну, гандаль адбываецца не толькі гісторыяй, не толькі нацыянальнай памяццю, але і мовай. Вот. Я думаю, что вот это вот таксама страшная плата за нафту, за газ, это русификация системы эдукации нашей. Просто пока есть спрос, пока Москва готова платить за это. Как только она перестанет за это, как бы у нее исчезнет желание платить за это, да, вот в этот самый момент... Александр Егорович, как вы сказали, заговорить по-белорусски. Ну да, потому что, как бы, а что уже? Мне никто не платит. Мне никто не платит за то, что я говорю по-русски, так давайте-ка я уже вот на своей родной тросянке и выдам. Скажите, а вы вот верите в магчимость вот такой вот кардынальной перабудовы особой свядомости, вот этой советской свядомости, да, якую мы тут маем у наяўнасці, да, у нашего кіраўніка? Вы вот верите, что нават в умовах вот таких, про якія вы сказали, будет задейничанный национальный ресурс, скажем так? Ці может быть все-таки жаданне захаваць уладу любым коштам, як бы, пераможа? По-моему, если он политик, а он политик, да, и он живет политикой, да, то, в общем, если... Он таленовитый политик? Да, политик и бизнесмен. Да, и, соответственно, вот возник, как я это себе представляю, я небольшой специалист по Лукашенко, но тем не менее, да, вот возник спрос на то, что вот можно торговать, вот нашелся покупатель странный, который платит мне за то, что я преподаю у себя, в моих школах преподают на русском языке, и он за это платит, хорошо платит, мне никто столько не платит, да, ну, я и продаю. Как только пропадает спрос, да, ну, и все знают, что, как бы, тот факт, что у меня в школах преподавание на русском языке, это сильно возмущает мою интеллигенцию. Как только исчезает спрос, я перехожу к интеллигентам, обнимаюсь с ними, перехожу на их язык, и, в общем, национальное объединение, вот оно. Максим, я не пагажуся, тут ж правильно сказал, вельмі такі вопытны і хітры палітык, і за гэтыя гады гандлю нацыянальнай ідэі і мовай, як адзначыў спадар Владзімир, ужо выхавалася вялікая колькасць пакаленняў нават беларусаў, якія да гэтага прывыклі. Вот для іх это не гандаль, вот яны просто вот по-руску это мой главный і ўтарой язык. І ўсё. І калі раптам ўсё зменіцца, Александр Егорович не будзе ўжо тады апеляваць к грашам Москвы. Ён будзе казаць:
які він мне сказаў падчас інтэрв'ю, калі я яму прапанаваў гаварыць па-беларуску са мной, бо тут сабраліся беларускія журналісты. Ён сказаў: «Наши рускаязычныя граждане Беларусі меня не поймут». Ён будзе чыста палітычна арыентавацца на гэтых сваіх рускамоўных беларусаў, рускіх са знакам якасці, якія за яго галасуюць. Тым не менш, вот менавіта моўнае пытанне. Мы вызначыліся ўжо са слоганам «Твоя краіна Беларусь». На якой мове гэты слоган? На якой мове прасоўваць яго? Мова важная? Безумоўна, безумоўна. Мы цудоўна разумеем, што Беларусь гістарычна была і будзе ў будучым краінай поліэтнічнай, поліканфесійнай і полілінгвістычнай. Але ў гэтай краіне павінны быць забяспечаныя ўсе правы той нацыі, якая стварыла гэтую дзяржаву, да, якая бараніла, якая гінула за яе. І калі гэтага не будзе, калі гэта будзе нацыянальная ідэя, не можа існаваць без нацыянальнай мовы. Я ў гэтым перакананы. Да, будзе вялікая супольнасць, для якой будзе расейская мова роднай мовай, да? Але ў гэтай дзяржаве, да, якая нам пакуль што толькі сніцца, да, дзе сапраўды дзяржава будзе працаваць на нацыянальную ідэю, там беларуская мова павінна прысутнічаць, павінна забяспечваць усе правы вот тых беларускамоўных, якія ёсць, і гэтыя правы цяпер кожную хвіліну груба парушаюцца. Кожную хвіліну. Калі мы не можам інфармацыйную праграму паглядзець па-беларуску, аддаць сына в садок там, альбо вазіць за 10 кіламетраў, як Зміцер Дашкевіч, альбо в школу беларускую, вазіць там, калі пра Менск сказаць, то вот, у іншы раён горада, а калі казаць пра абласныя цэнтры, там, дзе ўвогуле няма, там ці амаль няма школ. Ну, няма, ёсць класы толькі. Вот. І таму все это слоганы, да, вот, павінны, іх можа быць некалькі, да, твоя краіна Беларусь, там, стань беларусам, да, там яшчэ, вот, яны могуць як бы у адным сэнсавым рэчышчы, але яны могуць па-рознаму гучаць. Вось. Напаўненне іх ніякім чынам не павінна ігнараваць беларускую мову. Я, наверное, тут по поводу русскоязычных. Дело в том, что, насколько я сейчас себе представляю Беларусь, опять же, вот я понаехавший, по-моему, здесь самые активные это те, как раз, кто говорит на белорусском языке. Глаза горят, люди, кто объединяется, кто в состоянии собрать деньги, кто в состоянии организовать какие-то мероприятия. Все это происходит на белорусском языке. Издание книг, абсолютно, ну, то есть вот люди, которые здесь что-то делают, какая-то жизнь бурлит, она всегда на белорусском языке. И если вы политик, то вы ориентируетесь на тех, кто что-то делает, а не на пустое большинство. Когда это вот у Болотова был такой церковный историк, он где-то посчитал, но это, в общем, цифра так, сейчас ее можно спорить, тем не менее, у Болотова такого классика церковной истории, у него есть цифра. Когда Византийская империя и Римская империя приняла решение о том, что христианство будет главным, христиан было меньше 9%. Это в часы Константина? Да. Их там было 9-10%. Почему? Потому что у вас 90% людей, которые на все согласны, которые просто выживают. И 9% вот этих сумасшедших с горящими глазами, которые вот чего-то там шебуршатся. Ковалев, Гумилев, пассионарии. Ну вот да, здесь гумилевские пассионарии, здесь гумилевские монголы, это вот белорусскоязычные. И вот я просто сколько хожу по Беларуси, я не видел еще какой-то вот бешеной активности, которую развивают белорусскоязычные, такой же активности от русскоязычных. Да, ну вот как бы, ну вот нет ее. Поэтому, если я политик, да, то я ориентируюсь на то, что теплое, да, на то, что горит. Добре, ну коли ви політик, який хоче утримати владу, да, забезпечити некую пераемність там тим, хто буде проводити ну, подобну політику, да, там, може бути, своєму некому клану, то ви при всім при гэтым не можете не уявляць, што да, вот існуе беларускамоўная супольнасць, да. І это самая активная, што есть в стране. Яна такая самая актыўная, да. Значыць, яна патэнцыйную небяспеку таксама ў сабе тоіць, таму што это людзі арганізаваныя, да, людзі, якіх ёсць досвед, якія могуць у нейкі на пераломным моманце, яны могуць
Перахапіць уладу. адыграць сваю справу, стаць каталізатарам, аб'яднаць вакол сябе. Вось. І тут, я думаю, это таксама разумеецца. Вот, там, наверсе. Тым не менш, вот слоган нацыянальнай ідэі і, ў прынцыпе, такую больш пашыраную фармуліроўку нацыянальнай ідэі спадар Владзімір нам даў. І на заканчэнне. Вот твоя краіна Беларусь. Ці важна, пад якім яна сцягам, пад якім сімваламі? Безумоўна, важна. Безумоўна, важна. Наша гістарычная сімволіка, асабліва калі казаць пра герб Палонію, на шмат стагоддзяў налічвае. І мы проста вымушаны будзем, абавязаныя будзем, да, у будучым вярнуцца да этого герба, як і да нашага сцяга, якому ўжо таксама 100 гадоў. Вось. І, ну, я асабіста ў гэтым перакананы. Вот. Ну, як прадвеснік, вот як спадар Владзімір узгадаў, што было сказано, што беларусы будете мець сваю дзяржаву, мы таксама такі вось падарунак падрыхтавалі ад Еўрарадыё, крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль-бай». Дзякуй вялікі за наш удзел. Вам на памяць аб удзеле ў нашай праграме Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук, Владзімір Арлоў. Ідэя Х. Ідэя Х на Еврорадио.